Факты, падзеі, каментарыі. У эфіры навіны Віцебскай вобласці. У студыі Ольга Шмаргун. Вітаю вас. Бацькоўскі нясход. Праблемы падрастаючага пакалення беларусаў абмеркавалі на прадпрыемстве «Полацк шкловалакно» з намеснікам міністра адукацыі Беларусі Кацярынай Пятруцкай. Студэнцкая вясна ў абласным фармаце. Моладзевы фестываль творчасці стартаваў у Віцебску. Разам за бяспеку на дарогах Дзяржаўтаінспекцыя Віцебскай вобласці ўзнагародзіла пераможцаў конкурсу на лепшае асвятленне дзейнасці ДАІ ў СМІ. Размова пра самае важнае, пра падрастаючае пакаленне беларусаў адбылася на прадпрыемстве «Полацк шкловалакно». Бацькоўскі нясход для мясцовых супрацоўнікаў правяла намеснік міністра адукацыі Беларусі Кацярына Пятруцкая. Галоўную тэму для дыялогу падказалі рэаліі сучаснага жыцця. Чаму неабходна выцягнуць дзяцей з інтэрнэт-павуціння і замяніць зносіны ў сетцы на рэальныя. Гучалі і прыклады наступстваў, да якіх можа прывесці незацікаўленасць бацькоў у тым, што адбываецца з іх дзецьмі. У зале не было абыякавых, неафіцыйны фармат размовы прымусіў задумацца кожнага. Мне очень бы хотелось, чтобы мы решили одну главную проблему. Ведь сегодня нарушена вот эта вот система взаимосвязи поколений. Сегодня мы очень мало стали общаться. И для того, чтобы мы на эту проблему посмотрели реально, для того, чтобы мы действительно назад вернулись, как общались наши родители, когда не было интернета с нами, да? Вот я сегодня вот про это хотела поговорить с сотрудниками предприятия. А еще мне очень хотелось бы, почему я им объяснила, почему это не собрание, чтобы это действительно не превращалось в собрание, чтобы это было живой диалог, чтобы это был такой, знаете, семейный совет. Разговор родных людей о том, что для них, для всех важно, а для нас, для всех важны наши дети. У рамках рэалізацыі праекта «Бацькоўскі універсітэт» Кацярына Пятруцкая таксама наведала адну са школ і Полацкі дзяржуніверсітэт імя Еўфрасіні Полацкай. У Віцебскім медыцынскім узнагародзілі пераможцаў універсітэцкіх алімпіяд па хіміі і біялогіі. Выпрабаванні па гэтых прадметах тут ладзіліся ў трэці раз. Сёлета ў іх прынялі ўдзел каля 600 школьнікаў. Па выніках заключнага этапу інтэлектуальных спаборніцтваў дыпломы першай, другой і трэцяй ступеняў атрымалі 48 чалавек. Дзяўчаты і хлопцы, якія паказалі выдатныя вынікі, маюць права быць залічанымі ў Віцебскі дзяржаўны медыцынскі універсітэт без уступных іспытаў у межах квот, якія штогод зацвярджае Міністэрства адукацыі. Кіраўніцтва ВДМУ упэўнена, для навучальнай установы вельмі важна набіраць найбольш падрыхтаваную і матываваную моладзь, гатовую ў будучым звязаць жыццё са сферай аховы здароўя. Помимо того, что у них есть это право досрочного, скажем, первоочередного поступления, мы еще со своей стороны, после того, как они станут нашими студентами, тоже их стимулируем. Мы им дополнительно выплачиваем стипендию, мы им предоставляем право возможности выбора мест проживания в наших 8 общежитиях. То есть тем самым тоже стараемся, чтобы та подготовка, которую они получили, и те их стремления, которые они проявили, были оценены. Данный шаг мне невероятно помог, наверное, даже психологически. То есть я могу быть спокоен в том, что я могу поступить туда, куда изначально и рассчитывал. Но я думаю, что также мои родители тоже очень этому рады. Это действительно психологическое спокойствие уже на сегодняшний день, что ребенок наш уже будет учиться в Витебском государственном медицинском университете. И так символично, что я почти 21 год назад являлась студенткой этого замечательного вуза. Сейчас я врач-неонатолог детской больницы. Я мечтала поступить в ВГМУ, я мечтала стать медиком, но я еще была не уверена, на какой факультет, на стоматологический или на лечебный. Если я захочу на стоматологический, то я поступлю без экзаменов вступительных, вне конкурса. Если я захочу на стоматологический, то у меня просто будут льготы в виде повышенной стипендии, мест в общежитии. И в любом случае плюсы будут от университетской олимпиады, даже если я не буду пользоваться дипломом. На урачысты савет Віцебскага медыцынскага запрасілі пераможцаў універсітэцкіх алімпіяд, іх бацькоў і выкладчыкаў. Кіраўніцтва універсітэта павіншавала пераможцаў, выказала падзяку за іх мэтанакіраванасць і надзею
надзею на тое, што многія з маладых людзей стануць студэнтамі ВДМУ, а ў будучым высокакласнымі спецыялістамі. Студэнцкая вясна упершыню ў абласным фармаце. Да моладзевага фестывалю сёлета далучыліся студэнты Полацкага дзяржуніверсітэта. Такім чынам форум аб'яднаў усе ВНУ рэгіёна. Першая конкурсная пляцоўка – Віцебская акадэмія ветэрынарнай медыцыны. Песні, танцы, вершы, гумарэскі. У першы фестывальны дзень свае нумары прадставілі і студэнты медыцынскага універсітэта. Усяго ўдзел у форуме прымуць звыш 500 маладых людзей. Для многіх з іх студэнцкая весна стала штогадовой традицией. Я в студенческой весне участвую уже 3-й год, потому что я 3-й курс. И заинтересовало большое количество талантливых участников. Современный номер мы учили почти полгода. А народный танец мы выучили за месяц. 2 года подряд мы проходим. И в этом году мы тоже не собираемся отступать. Фестиваль, который под собой подразумевает какую-то конкуренцию, состязание. Тем не менее, главная цель – это, конечно, дружба, установление дружеских связей и, в принципе, хорошего настроения. А для ребят, в первую очередь, это возможность раскрыть свой творческий потенциал. Вот, через выступление, через искусство, через юмор в том числе. Свае таленты і пачуццё гумару маладыя людзі будуць дэманстраваць на працягу 3 дзён на пляцоўках розных ВНУ Віцебска. Імёны пераможцаў студэнцкай вясны назавуць 2 красавіка на гала-канцэрце, прысвечаным Дню яднання народаў Беларусі і Расіі. Удзел у ім прымуць і моладзевыя калектывы са Смаленска. Працягваем выпуск. Абраная акварэль. Выстава Фелікса Гумена адкрылася ў Віцебскім мастацкім музеі. Маляўнічыя пейзажы, сакавітыя нацюрморты і фантазійныя кампазіцыі. У экспазіцыі 40 работ, якія былі напісаны ў розныя творчыя перыяды. Ад 70-х гадоў мінулага стагоддзя да сённяшняга дня. Іх аб'ядноўвае любоў да жыцця і да горада над Дзвіной, які стаў для ўраджэнца Расіі родным. Увесь час Фелікс Гумен ствараў свой акварэльны Віцебск. Яркі, паэтычны, эмацыянальны. Мастак смела выкарыстоўвае колер і зараджае гледача пазітыўнай энергіяй і аптымізмам. З яго карцін праглядаюць чулыя рэалістычныя вобразы, напоўненыя сэнсам і душэўнай цеплынёй. Привлекает меня что-то внимание, я обязательно нарисую. А когда был студентом еще, я мог за один день работ 50 написать с утра до вечера, потому что или идешь, что-то понравилось, а красок нет, сбегать, принести. Обязательно все. Такая жадность впечатлений. Но до сих пор она не исчезла, я постоянно работаю. Пока есть бумага, пока есть краски, они меня сгорают моментально. Феликс Федорович – это тот художник, который работает над своим творчеством на протяжении всей своей жизни. Он всегда экспериментирует, проводит великолепные мастер-классы, он никогда не стоит на месте. И все работы, которые здесь представлены, он дарит Витебскому художественному музею. Поэтому это вот яркая, красочная палитра, феерия акварели Феликса Федоровича является яркой гранью культурной жизни Витебска. Персанальная выстава Фелікса Гумена адкрылася ў дзень нараджэння мастака. Сёлета яму споўнілася 84 гады. Заснавальнік Віцебскай школы акварэлі перадаў мастацкаму музею Віцебска 1000 сваіх работ. Гэта не першы падарунак любімаму гораду. Экспазіцыя будзе працаваць да 7 мая. Разам за бяспеку на дарогах. Дзяржаўтаінспекцыя Віцебскай вобласці ўзнагародзіла пераможцаў традыцыйнага конкурсу на лепшае асвятленне дзейнасці ведамства ў СМІ. Лаўрэатамі і пераможцамі сталі больш за 20 прадстаўнікоў мас-медыя з усяго паўночнага рэгіёна. Тэлевізійныя і радыёсюжэты, відэаролікі, размешчаныя ў інтэрнэце, друкаваныя матэрыялы. Лепшых адзначылі ў 11 намінацыях. Узнагароды журналістам уручыў начальнік абласной дзяржаўтаінспекцыі Михаил Дядзечкін. Ён падзякаваў прадстаўнікам СМІ за работу. Дарэчы, дзейнасць ДАІ асвятляюць і зусім юныя журналісты.
Мы, безусловно, все являемся участниками дорожного движения. И, естественно, чтобы избегать разных ужасных ситуаций, нам, естественно, нужно доносить важную информацию о безопасности до людей, а также и подростков. И, естественно, нам, как молодежи, это сделать гораздо проще за счет новых каких-либо реализаций, нового контента. «Медиапатруль» — это совместный проект юных журналистов медиалаборатории Витебской области и сотрудников Госавтоинспекции. С начала октября 2024 года мы реализовали уже более 6 выпусков, и этот проект у нас реализуется на базе социальных сетей. Сегодня представители СМИ оперативно доводят информацию о дорожно-транспортных происшествиях. Они вместе с нами работают на профилактику детского дорожно-транспортного травматизма. И вообще сегодня профилактика без средств массовой информации, она не будет на 100% доходить до наших граждан. Поэтому я считаю, что только совместная работа представителей СМИ и Госавтоинспекции позволит обеспечить безопасность на дорогах Витебской области. Журналисты телерадиокомпании «Витебск» неаднойчы становились лаўрэатамі конкурсу на лепшае асвятленне ў СМІ дзейнасці Дзяржаўтаінспекцыі. Сёлетняя перамога ў намінацыях «Лепшы тэлесюжэт або тэлепраграма» і «Аператыўна і аб'ектыўна». Да іншых тэм. За суткі на пажарах у Віцебскай вобласці загінулі 2 чалавекі. Трагедыі адбыліся ў Аршанскім і Докшыцкім раёнах. Так, на Аршаншчыне у вёсцы Лагі загарэўся цагляны дом. Ратаўнікі знайшлі пад канструкцыямі, якія абрынуліся, цела 69-гадовага гаспадара. А ў Докшыцкім раёне ў вёсцы Юхноўка у агні загінула 45-гадовая жанчына. Па словах суседзяў, яна перыядычна злоўжывала спиртным. Па папярэдняй версіі, прычынай обоих пожаров стала неосторожность при курении. Спасатели призывают граждан к сознательности и недопущению курения в своих домах, тем более лежа или сидя на кровати. Упавшая сигарета уже через несколько минут становится источником возникновения пожара и в большинстве своем случаев приводит к гибели человека. Чтобы обезопасить свою жизнь, спасатели рекомендуют установить в своих жилищах автономные пожарные извещатели, которые среагируют на задымление и сильным звуковым сигналом оповестят об опасности. Берегите себя и своих близких, не допускайте нарушения правил пожарной безопасности, а в случае возникновения чрезвычайной ситуации сообщите о случившемся в службу спасения по телефонам 101 либо 112. Супрацоўнікі МНС Віцебскай вобласці адзначаюць рост пажараў і загінуўшых у агні людзей. З пачатку года ў паўночным рэгіёне адбыліся 250 узгаранняў, якія забралі жыцці 26 чалавек. Асноўнай прычынай пажараў з гібеллю застаецца неасцярожнасць пры курэнні, а частая спадарожная умова – ужывання алкаголю. 2 грамадзян России у дзясяткі разоў перавысілі ліміты на бяспошлінны ўвоз тавараў. Яны ўязджалі ў Беларусь на ўласных аўто праз пункт пропуску Грыгароўшчына. Абодва ў дэкларацыях указалі свае транспартныя сродкі, а інфармацыю пра тавары не пазначылі. Пры правядзенні агляду віцебскія мытнікі высветлілі, што ў аўтамабілях знаходзіцца адзенне, парфумерыя, касметыка, тэхніка і аксесуары на суму больш за 56 тысяч рублёў. При проведении таможенного контроля выяснилось, что в транспортном средстве одного гражданина находится более 300 кг БУ одежды, парфюмерии, косметики, техники и различных аксессуаров на сумму более 56 тысяч рублей. Другого – сумки, часы, лекарственные препараты и пищевые добавки общей стоимостью почти 32 тысячи рублей. А без уплаты таможенных платежей разрешено ввести товары стоимостью до 500 евро и весом до 25 килограмм. У дачыненні да 2 жыхароў Расійскай Федэрацыі віцебская мытня распачала адміністрацыйныя працэсы. Ім прыйдзецца заплаціць штраф у памеры да 30% ад прадмета адміністрацыйнага правапарушэння. У Сенінскім раёне затрыманы груз з каляровым металам на суму звыш 11 тысяч рублёў. На аўтадарозе Лепель-Орша праваахоўнікі спынілі грузавік пад кіраваннем 28-гадовага жыхара Ліды. Пры аглядзе кузава машыны знайшлі больш за 3 тоны лому каляровых металлаў без суправаджальных документаў. Груз был спрятан за ящиками из-под фруктов, что не помогло водителю избежать проверки. По словам мужчины, он несколько месяцев собирал и скупал металл на территории соседней области, планируя перепродать его по более выгодной цене. Изъятый металл оценивается в сумму свыше 11 тысяч рублей.
У дачыненні да парушальніка складзены адміністрацыйны пратакол за незаконную прадпрымальніцкую дзейнасць. Санкцыя артыкула прадугледжвае буйны штраф і канфіскацыю грузу. У Віцебску завяршылася першынство паўночнага рэгіёна па вольнай барацьбе. Спрэчку на барцоўскім дыване вялі юніёры і юніёркі. Гэта 17 і 19-гадовыя спартсмены, якія прадстаўлялі Оршу, Паставы і абласны цэнтр. Гэта найбольш падрыхтаваныя атлеты, якія павышаюць сваё майстэрства ў вучылішчах і цэнтрах алімпійскай падрыхтоўкі. Яны плануюць і надалей займацца спортам на прафесійным узроўні і прадстаўляць краіну на міжнародных спаборніцтвах. Это возраст уже тех ребят, которые заканчивают училище Олимпийского резерва и переходят в высшее звено. Сами прекрасно понимаете, что не все ребята остаются после окончания училища Олимпийского резерва. Кто-то уходит, другие вузы поступают, кто-то остается. И, естественно, вот этот костяк, которые уже посвятили себя делу вольной борьбы, они остаются и дальше продолжают свое дело. Сейчас я пришла в другую весовую категорию, подбрала немножко весу, вот, и буду дальше выступать, стараться побеждать. Сейчас учусь в училище Олимпийского резерва, собираюсь поступать в институт Машерова. Сейчас проходит первенство области, чтобы отобраться на республику. Там уже дальше будем отбираться на первенство мира и Европы. Па выніках абласных стартаў трэнеры і спецыялісты сфарміравалі дзве каманды – мужчынскую і жаночую. Спартсмены будуць абараняць гонар паўночнага рэгіёна на першынстве Рэспублікі Беларусь, якое 21 красавіка стартуе ў Мінску. Важные и самые цікавые новины из жыцця Витебской области доступны ў интернете. Асобныя сюжеты и целые выпуски новин, актуальные и популярные проекты телерадиокомпании «Витебск» можно знайсці на официальном сайте vtv.by. Заходьте и подписывайтесь на наш YouTube-канал, долучайтесь до нас у социальных сетках и мессенджерах. На гэтым выпуск новин завершаны. Я с вами развітваюся, убачымся у эфиры. По информации Витебска-Болгидромета, завтра по области облачно с прояснениями, местами короткочасовые дожди, ночью и раніцай у асобных районах слабый туман. Ветер паўночны, паўночна-ўсходні 5-10, порывы до 14 метров за секунду. Температура паветра ночью плюс 2,7, днем 11-16 тепла. У Витебску в облачно и без істотных ападкаў. Ветер паўночны, паўночна-ўсходні 5-10 с порывами до 14 метров за секунду. Температура паветра ночью плюс 4, плюс 6, днем 12-14 с плюсом.